Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Дмітрий Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Са мной на сувязі два чалавека, якія знаходзяцца, можна сказаць, па розныя бакі зямнога шара, але Еўрарадыё, стрым Еўрарадыё аб'ядноўвае думкі, ідэі, намаганні і ўсё, што толькі можна. Такім чынам, вітайце. Экспертка по беларускай дыаспоры, лідарка суполкі беларусаў Сан-Франциско, сябра барду Асацыяцыя беларусаў у Амерыцы Надзея Нортон. Прывітанне, Надзея. Аб'ядноўвае думкі. У кагосьці ўключаны гук стрыма на камп'ютары, ці ў Надзеі, ці ў Леаніда, так што паглядзіце, выключыце, а то у нас атрымліваецца накладка адна на другое. Так, а я пакуль павітаю, другі чалавек у нас з нашага еўрапейскага кантынента на сувязі, былы палітвязень, праваабаронца вясны Леонид Судаленко. Добрый день, спадар Леонид. Так, зараз мы яго не... у яго... Спадар Леонид, вы выключили гук, мы вас не чуем. Другі чалавек у нас... Так, а зараз вы... То есть вы отключите наш стрим. У вас параллельно ідзе і Zoom, і параллельно включены YouTube. YouTube отключите. Потым поглядите. Так, пакуль Леонид будзе разбірацца з тэхнічнымі момантамі, а на пачатку чулі, як хваліўся, што я тут ледзь не кожны дзень у зумах, я тут сабаку на гэтых зумах з'еў. Так што, от, бачыце, зараз мы яго не чуем. Адключае гук адзін, а атрымліваецца, што зусім... Зараз уже ўсё добра. О, все, ну вот, бачыце. Выйшаў з Ютуба і застаўся толькі тут. Все, правильно. Хоць нашоў сябе, а то я заўсёды прыгадываю, як вот дзесьці у годзе 19-м Анатоль Лябедька по зуму до нас выходзіў і тоже гаварыў, я на этих зумах уже собаку з'еў, але что-то так по выніку і не змог подключиться до зум-трансляцыі і эфир не адбыўся. Ну вот с Леонидом Судаленко так не атрымалася, як бачыце, ўсё ж таки правду сказаў. Ну ці собаки з таго часу памяняліся, ўжо смачнейшыя сталі. Добра, давайте да сур'ёзных падзей. Напярэдадні 25 верасня, а гэта хто не ведае, я нагадаю, што гэта дзень народзінаў палітзняволенага лідара праваабарончай арганізацыі «Вясна», лаўрэата Нобелеўскай прэміі міра Алеся Беляцкага. Асацыяцыя беларусаў у Амерыцы пры падтрымцы «Вясны», ну прынамсі вот так ко мне прыйшла інфармацыя, пры падтрымцы «Вясны» і гэтак далей там стварыла адмысловую петыцыю. Што за петыцыя і што сапраўды, хто быў ініцыятарам вось гэтай ідэі, я і звяртаюся для пачатку да наших гасцей. Хто адкажа? Давайте, Надзея. Хто быў ініцыятарам? Добра, дзякуй. Яшчэ раз всім прывітанне, дзякуй вялікі Еўрарадыё за запрашэнне. Ініцыятарам быў праваабарончы цэнтр «Вясна». Так, перадаем слово прадстаўніку праваабарончага цэнтра «Вясна». Спадар Леонид, як нарадзілася гэта ідэя і чаму вырашылі звярнуцца менавіта да, ну, то есть звярнуліся да беларусаў Амерыкі і вот такую супрацу вырашылі наладзіць? Ну, па-першае, гэта праца вялася раней. Скажем, звярталіся ў розныя дыаспоры, в розных краінах свету. Можа, в Амерыку першы раз звярнуліся, так, вось менавіта да Надзеі, якая атрымала наш ліст і пачала весці актыўныя дзеянні па шляху вызвалення нашага паплечніка, нашага сябра Алеся Беляцкага. Напамятаю, што ён уже трэці год уже, 3 годы сядзіць у беларускай турме і, на жаль, прыходзяць звесткі аб рэзкім пагаршэнні стану яго здароўя. І я ўжо казаў шмат разоў, трэба рабіць, грукацца у кожную дзвер, магчыма, у якойсьці нас пачуюць і адчыняць. Гэтаму вось і нарадзілася такая ініцыятыва, у тым ліку і звярнуцца да дыаспоры беларускай на тым канцу свету, вось, каб таксама перад кангрэсменамі, каб гучала гэта тэма аб тым, што у
в Беларусі, якая знаходзіцца ў цэнтры Европы, у беларускай турме, павольна губляе сваё здароўе, лаўрэат Нобелеўскай прэміі міра Алесь Беляцкі. Таксама мы кажам пра тое, што мінула крыху менш за 100 гадоў, як на еўрапейскім кантыненце таксама у турме губляў павольна здароўе ў нацысцкіх лагерах лаўрэат Нобелеўскай прэміі міра Карл Асецкі. І ўрэшце рэшце у 1938 годзе яго здароўе не вытрымала, і ён памер. І мы кажам, што гісторыя, на жаль, можа паўтарыцца. Поэтому сёння наш лозунг гучыць так: не вызвалім Беляцкага, а выратуем Беляцкага. І пра гэта трэба казаць, каб наш голас быў пачуты. Надзея, ну вось Леонид кажа, што менавіта да вас звярнуліся з такой ідэяй, ініцыятывай. Як вы паставіліся? Вот я разумею, што вы ў беларускіх справах, вы ведаеце, у якой стане зараз не толькі Беляцкі, іншыя палітвязні. Вось такая ініцыятыва. Якая была рэакцыя і якія аргументы на тое, каб вот падтрымаць і далучыцца? Ну, на пачатку, калі першапачатковая размова была, то вялася, ну, як бы гутарка, што, можа быць, зладзіць нейкія акцыі, вось, такія палітычныя, там, вулічныя і гэтак далей. Ну, на што я сказала, што на сённяшні дзень гэта не будзе вельмі эфектыўна. То бок, улічваючы сітуацыю, зніжэння палітычнай актыўнасці такой вулічнай, да, то бок публічнай, канешне, ну, не шмат людзей просто выйдзе. А калі выйдзе не шмат людзей, ну, тады, канешне, і ўвагі будзе значна менш. Вось, таму, але другі даволі моцны інструмент, які мы маем тут, як беларусы ЗША, гэта якраз такі камунікацыя, адвакацыя з кангрэсам. Вось, то бок зварот як да сваіх прадстаўнікоў, вось, так і да сенатараў, як беларускай дыяспары, у якой вось ёсць такія патрэбы, як у краіне, которой ёсць такія вялікія праблемы, то есть ёсць такі чалавек, які пакутае зараз за кратамі, вось уже 3-й дзень народзінаў там праводзіць, і Нобелеўскі лаўрэат. Ну і, конечно, тое, што Алесь Беляцкі, што гэта дзень яго народзінаў, тут, ну, добрая нагода, што ўсё ж такі гэта вядомы чалавек. Ну, мы ведаем, як гэта працуе, да, калі чалавек вядомы, тады больш звяртаюць увагі, але мы, конечно, безумоўна далучылі і інфармацыю, да, што гэта Алесь Беляцкі і больш за 1400 палітвязняў, то бок, што мы патрабуем уключэння ў вызвалення не толькі Алеся Беляцкага, але таксама і ўсіх палітзняволеных. Вось, і калі мы абмеркавалі ўжо ўнутры АБО, прынцыпова адразу быў водгук, ну, потым заняла пэўны час праца над лістом, потому што мы базаваліся на лісту Леоніда Судаленкі, але нам трэба было перапрацаваць ужо згодна з унутранымі умовамі і разумення сітуацыі. Вось. Калі мы гэта зрабілі, тады Наталья з Нью-Йорка, вось, сакратарка АБА, яна зрабіла резіст-бот, то бок ёсць адмыслова зроблены бот, які можна выкарыстоўваць, каб дагрукацца да сваіх сенатараў. У сэнсе, там даволі зручны такі інтэрфейс, то бок літаральна займае, ну, некалькі, спачатку рэгістрацыя пару мінут, пару хвілін, а потым уже некалькі секунд, каб даслаць менавіта свайму сенатару, то бок па сваей акрузе, па свайму штату. Вось. Ну, на сённяшні момант падпісалася крышку больш за 230 чалавек. Ну, ясна, што гэта не супер вынік, вось, але з іншага боку гэта тое, што мы маем. Вось. І як сказаў Судаленка, што гэта як бы такі, як, ну, хутчэй, працяг да працы, такая хваля дня народзінаў. Далей, конечно, будзе Нобелеўская прэмія, і, конечно, гэта трэба дзеўбсці, казаць, то бок, ну, прамаўляць свой голас, які ў нас ёсць, а у палітвязняў і у Алеся Беляцкага на сённяшні момант яны не могуць, то бок быць іхнім гучным голасам на міжнароднай арэне ў тых краінах, дзе мы знаходзімся.
Леонид, я вернуся до темы. Вот вы сказали про тое, что вельмі зараз со здароўем, ну скажем так, недобра у Алеся. Адкуль інфармацыя, что можа быть апошнія звесткі про яго стан, про яго здароўе, про умовы утрымання? Что вы маеце, якія звесткі, і ну як часто яны до вас доходзяць? На вялікі жаль, звестак вельмі мала. Інфармацыя дайшла толькі про тое, што у Алеся вельмі моцна пагоршыўся зрок. Вядома таксама, што яго трымаюць у рэжыме інкамунікада без сувязі са знешнім светам. Яшчэ одна складаная праблема лежыць у той плоскасці, што ў Беларусі у Алеся не засталося блізкіх людзей. Напамятаю, жонка Наталья, яна знаходзіцца зараз за мяжою, і іх дарослы сын таксама знаходзіцца за мяжою. А як вядома, паводле нацыянальнага беларускага заканадаўства, ці харчовыя пасылкі, перадачы, ці нават наўпрост грошы на асабісты рахунак асуджанаму, які знаходзіцца ў месцах пазбаўлення волі, могуць пакласці толькі блізкія родныя. І з гэтага вынікае, што Алесь харчуецца толькі тым, што падае дзяржава, як у тых месцах кажуць, на палажняке. Я там быў 3 гады і скажу, што на гэтых харчах вельмі складана вытрымаць, вельмі хутка губляецца здароўе, падае імунітэт, таму што адсутнасць вітамінаў дае аб сабе адчуванні. Вось, і усе гэтыя акалічнасці, яны якраз вось і сведчаць пра тое, што Алеся фактычна трэба ратаваць. Напамятаю, 25 верасня ён 3-й раз запар ужо святкаваў свой дзень народзінаў, знаходзячыся ў месцах пазбаўлення волі, 62-й дзень народзінаў, і зразумела, што ў такім узросце вельмі складана вытрымаць такі вялікі тэрмін. Напамятаю, паводле прысуду тэрмін у Алеся заканчваецца ў 2031 годзе. І ён, калі мы дажывем до таго часу і ўсё будзе з яго здароўем добра, то ён выйдзе у 69 гадоў на волю. Вось гэтыя ўсе акалічнасці нас вельмі клапоцяць, і мы вырашылі не толькі да дня народзінаў вось казаць пра Алеся і падымаць хвалю такую ва ўсім свеце, а кожны дзень змагацца за яго здароўе і нават жыццё. Надзеем, мы не один раз падчас папярэдніх эфіраў гаварылі пра тое, пра гэтую схему, калі беларусы, якія жывуць у ЗША, якія маюць там права голаса і права звяртацца да сваіх сенатараў, да сваіх кангрэсменаў, карыстаюцца гэтым правам. Можна сказаць, на фоне гэтага звароту гэта спрацоўвае ўвогуле, то есть можна да іх дагрукацца таким чынам? Так, можна, потому что, напрыклад, нават за гэты тыдзень я атрымліваю уже такі фідбэк про тое, што адказваюць, то бок або кангрэсмен, ясна, што гэта хутчэй за ўсё ягоны офіс, то бок, што мы прынялі ваш ліст і зробім, што мы можам. Гэта насамрэч, ведаеце, праца з кангрэсам, яна мусіць быць пастаянна. То бок, для гэтага існуюць такія велізарныя лабісцкія арганізацыі, адвакацыйныя арганізацыі. То бок, з гэтым у нас, у беларусаў, пакуль, скажем так, мы толькі ў пачатку гэтай працы, потому что, як я кажу, што як і Леонид кажа, што гэта тое, што трэба рабіць кожны дзень, потому что ясна, што у кангрэсменаў велізарная колькасць запытаў, велізарная колькасць лістоў ад розных дыяспор, не толькі беларускай. Вось, вельмі актыўна працуе украінская дыяспора, і мы ў яе вучымся,
і ну, спадзяемся, што будзе магчымасць пасупрацоўнічаць, то бок мы, канешне, пакуль толькі пачынаем карыстацца гэтым механізмам. Тут даволі простая матэматыка. Чым больш беларусаў звярнецца, ну, то бок, калі мы будзем казаць пра дзесяткі тысяч, а не пра сотні, як ёсць на сённяшні, ну, то бок там некалькі соцень зваротаў, то, конечно, на нас звярнуць увагу, бо гэта абавязак кангрэсмена звяртаць увагу на тое, што турбуе ягоных выбаршчыкаў, суадносна лабіраваць гэтыя інтарэсы. Поэтому тут, конечно, што трэба рабіць нам, і я заклікаю беларусаў ЗША, якія зараз нас глядзяць, гэта наладжваць камунікацыю са сваімі кангрэсменамі, сталае ліставанне, паведамленне. Вось, ну, мы, як АБА, ад сабе таксама вот зараз гэту кампанію запусцілі, спадзяюся, што мы будзем далей працягваць, ну, або просто можете падпісаць наш рэзіст-бот. Я попрошу потым Еўрарадыё, калі можна будзе размесціць спасылачку, перайсці і за некалькі секундаў адправіць свой голас за вызваленне Алеся Беляцкага і палітычных вязняў на Беларусі. Ну так, безумоўна, я вот как-то не подумаўшы, ну ці прынцыпе я і не ведаў, так что не мог про это подумать. Калі ёсць такая магчымасць, такі вот чат-бот, ці што, абавязкова скидывайте нам, мы дададзім у апісанне, дададзім тут у каментатарскую, і будзе, ну тому что шмат хто будзе глядзець, пераглядаць гэты эфир, асабліва у ЗША пазней, бо зараз у вас колькі там раніца, дзе 6, дзе яшчэ меньше. 6, да. Так, то самое 6 у Сан-Франциско, у Нью-Йорку зараз 8 где-то, да, здаецца, раніца. 9, ну, все... 9, 3 гадзіны. Да, 3 гадзіны розніца. Я, Леонид, яшчэ у працяг гэтай тэмы таго, што трэба, каб гэтая тэма беларускіх палітвязняў і канкрэтна Алеся Беляцкага гучала. Я ведаю, што и вы постоянно удзельнічаеце у розных міжнародных конференциях, конгрессах, пасяджэннях, слуханнях. Прадстаўнікі іншыя, як і праваабарончых арганізацый, так і розных там дабрачынных фондаў падтрымкі і дапамогі. Я уже не кажу про офіс аб'яднаны пераходны кабінет і асабіста Ціханаўскую, якія постоянно про гэта кажуць. І што, нягледзячы на тое, што постоянно про гэта прадстаўнікі беларускіх дэмсілаў і праваабарончай супольнасці прамаўляюць, гэтая тэма ўсё адно как-то ссоўваецца на ну такую, скажем так, на іншыя там малазаўважныя пазіцыі. Ці як это працуе? Ну, як працуе? Тое, што за межамі Беларусі гэтая тэма гучыць, так яна гучыць. Вось, і ты, Зміцер, про гэта зараз кажаш. Я на мінулым тыдні быў у Брюсселі, дзе, напрыклад, разам з праваабаронцамі, з партнёрамі з праваабарончай арганізацыі Ліберэка перадалі, напрыклад, у беларускае пасольства каля 80 тысяч подпісаў, сабраных у 80 краінах свету, подпісаў под петыцыі дзеля вызвалення Алеся Беляцкага. Правялі таксама пікет насупраць амбасады у Брюсселі разам з іншымі праваабаронцамі іншых краін свету. Таксама быў на мінулым тыдні ў Жэневе, таксама на 27-й сесіі Савета ААН па правах чалавека, дзе таксама уздымаў гэтую тэму вызвалення Алеся Беляцкага. Конечно, мы кажам і пра астатніх беларускіх палітвязняў, праваабаронцаў, палітыкаў, просто не простых грамадзян, вось, журналістаў, дарэчы, 34 на сёння журналісты беларускіх за кратамі. Але тактыка выбраная такая, што ўсіх адразу, безумоўна, Лукашенко не вызваліць. І поэтому, вось, як правильно Надзея сказала, Алесь Беляцкі менавіта ён вядомы чалавек, ён нобелеўскі лаўрэат, і, конечно, за вядомага чалавека лепш праводзіць кампаніі, чым за чалавека менш вядомага ці менш публічнага. Поэтому наша тактыка такая, што калі вызваліць, дамагчыся вызвалення Алеся, дык і ўсіх астатніх, тады рэжым Лукашенко адпусціць палітвязняў, не будзе сэнсу іх трымаць. Безумоўна, мы не спадзяёмся, што завтра, напрыклад,
наши намаганні прынесуць плён, але гэта штодзённая праца. Вось міжнародная адвакацыя гэта вельмі такі складаны участак, на якім трэба кожны дзень уздымаць ось тэму усіх палітвязняў у Беларусі і безумоўна Алеся Беляцкага, тому што я уже сказаў, вось ён вядомая асоба. А што тычыцца працы ўнутры, ну якая ўнутры праца, калі у Беларусі зараз такі гістарычны момант, што толькі один чалавек ўсё гэта вырашае. Ёсць яшчэ, праўда, адзін, які недавно Зеркалу даў інтэрв'ю, я маю на увазе Воскресенскага, ды сказаў, што вельмі часта яго голас супадае з голасам галоўнага ў краіне. Вось, напрыклад, я сёння спрабаваў датэлефанавацца да Воскресенскага Юрася, вось, сказаць ему про тое, што яшчэ ў жніўні 21 года ён мне у СІЗА дасылаў ліст і прапанаваў напісаць памілуху на імя Лукашэнкі. Вось гэтага я хацеў пачаць з ім размову, сказаць про тое, што я адсядзеў увесь свой тэрмін, выйшаў, як кажуць, по званку, і зараз я з'яўляюся голасам Алеся на волі, на свабодзе. Я хацеў бы Воскресенскаму задаць, я лічу, што я зраблю гэта яшчэ, змагу з ім пагутарыць, таму што сёння трубку падняла жанчына, якая сказала, што можа перадаць інфармацыю ад мяне, але вось назваць нумар самого Юрася, спадара Юрася Воскресенскага яна мне не змагла. Вось. Ну і робім усё магчымае, што можна рабіць. Бачыце, Леонид, я вот, дарэчы, давайте я вас пераб'ю. Я ведаю, што Юрий уважліва адглядае наши эфиры, асабліва калі вось тэма заходзіць про вызваленне палітвязняў, про рэжым, і асабліва про яго. Гэта ён уважліва глядзіць, потым абмяркоўваюць са сваім дружбаном Григоріем у эфиры, нягледзячы на тое, што это можна лічыць распаўсюдам экстрэмісцкіх матэрыялаў, але тым не менш слухаюць і бачаць. Што б вы хотели сказаць? Вот конкретно, вот что вы хотели яму агучыць? Я хотел бы задать Воскресенскому одно пытанне. Колькі сёння каштуе свабода Алеся Беляцкага, і што трэба зрабіць асабіста мне, Леониду Судаленко, што трэба зрабіць, каб завтра Алесь Беляцкі быў на волі? Одно пытанне. Больш у мяне да яго, напэўна, хаця, напэўна, б узніклі падчас гутаркі і іншыя пытанні, таму што я ведаю, што напэўна б яны узніклі, таму што гэты чалавек, ён вельмі любіць разважаць на тэму, што не так усё дрэнна ў беларускіх турмах, вось, і гэта блага для некаторых, вось, перавыхаваецца, выйдуць і ўсё астатняе. Ну вось я, як былы палітвязень, і распавёў бы спадару Юрасю про тыя умовы, у якіх я быў, калі яму гэта будзе цікава. Але пытанне да яго одно: які кошт вызвалення Алеся Беляцкага? Ну ён вам скажа, што трэба, каб ён прашэнне на памілаванне напісаў. Ну, гэта таксама будзе адказ. Ось, калі можа ён скажа: Леонид, прыязджай у Беларусь, як толькі ты прыедзеш, здасіш, тады Алеся вызвалім. Вось, таксама можа, магчыма, гэта будзе прапанова гучаць. Хаця навошта яму моя галава? Напэўна, латушку запатрабуе. Ну так, да. З іншага боку, скажите, вот як Надзея, выбачай, я просто вот тэму мы зачапілі, мы працягнем. Леонид, а вот ведаючы гэтую сітуацыю, ці прашэнне, напісанне прашэння аб памілаванні гэта гарантыя таго, што ты будзеш вызвалены, памілаваны? Безумоўна, не. Усе гэтыя казкі про тое, што хтосьці хоча пісаць, Пачобут не хоча выходзіць, па гэтаму мы яго і не можам вызваліць, маючы на ўвазе Анджэя Пачобута. Безумоўна, гэта хлусня. Алесь яшчэ пасля першага адбыцця пакарання ў 2014 годзе, калі Лукашенко яго памілаваў, ён расказваў наўпрост, не пісаў ніякіх папер, просто прыйшлі на промку, забралі яго, пасадзілі ў гэтую булку, машыну хуткай дапамогі, турэмную,
древную, завезли на вокзал у Бобруйску, купили квиток на дизель-поезд за свой кошт, гэтыя контролеры, туремщики, и показали у той бок, ось туды Минск. И Олесь поехал на Минск, где его уже сустракали сябры. Не писал он никаких папер, подкресливаю. Для Лукашенко же не принципово, гэтые паперы, он гэтых паперы не читае. Вось, и до его гэтые паперы, напэўна, и на стол не доходят. Калі ён захоча, ён памілуе любого человека, у яго ёсць такое право, як ён памілуваў гэтага вось недавно немца, сёння прыгаварыў да смяротнага пакарання, завтра зранку памілуваў, а паслязаўтра зранку ўжо пасадзіў у самолет и адправіў яго ў Нямецчыну. Калі, подкрэсліваю, калі б, напрыклад, давайте пофантазируем и скажем, вот сегодня Путин потелефонуе Лукашенко и скажет, отдай Беляцкого. Хіба не отдаст? Отдаст, конечно, еще и Сухпай на дорогу собере. Але ж таких людей, авторитетов для Лукашенко, напэўна, у свете застаўся только Путин, ну, магчыма, яшчэ китайский лидер Си Цзиньпинь, вось, астатнія хто? Папа рымскі хіба, ну, мы ведаем, что у беларускіх турмах сидят и католицкие святары, и Ватикан не может вызволить нават своих католицких святароў, якія знаходзяцца ў зняволенні. Ну, магчыма, яшчэ Чырвоны крыж, вось зараз мы рухаемся ў бок Чырвонага крыжа, шукаем стасунки, вось, каб паспрабаваць найсці пасярэдніка з боку Чырвонага крыжа, ну, пасярэдніка, ну, каб весці перамову по вызваленню Алеся Беляцкага. Трэба да Гутэрыша знайсці падыходы. Вон Раженко уже ж не просто так з ім сустракаўся і ручкаўся, нешта там відаць ёсць. Гэта да вас надзея пытання. Що ж такі ж ООН же ж там сядзіць, Гутэрыш на вашай тэрыторыі у ЗША сядзіць. Можете яго там дзе-нибудь там завербаваць, каб ён нашы інтарэсы адстаиваў, сустракаючы вот з гэтымі вот ганцамі ад Лукашэнкі? Ну, гэта пытанне. Добра, слухай, можа быть, гэта не пытанне, а так, как бы так сказать, рэакцыя на словы Леаніда, а пытанне будзе больш канкрэтнае іншае. Ўсё ж таки зараз палітычная выбарчая кампанія ў Злучаных Штатах. Я разумею, что это прэзідэнцкая кампанія, але ўсе как бы больш завязаныя на гэтым, сочаць, что там адбываецца, як ці да беларускага пытання, ці да лёса палітзняволенага нобелеўскага лаўрэата, ці да таго ж тых заклікаў там ці тых просьбаў, з якімі да іх звяртаюцца беларусы ЗША гэтым кангрэсменам і сенатарам цяпер. Ну, мы уже казали про гэта. Нет, ну, гэта, ну, зноў-такі, да, гэта яны пачынаюць про гэта казаць, калі да іх звяртаешься. То бок приехала Светлана Тихановская, сустрэлася з тымі, выступила у ОАН на Генеральной Ассамблее, крышачку что-то пачалося, да, то бок тут мы падрыхтавалі петыцыі і гэтак далей, але, ну, сярод кангрэсменаў ёсць беларускі кокус, да, то бок это, ну, такі як беларускі клуб. Вось, то бок гэта некалькі чалавек, які далучыліся, і яны, канешне, прасоўваюць беларускую павестку. Але іх вельмі мала, поэтому у прынцыпу сам месседж вось гэтага ліста, зварота да кангрэсменаў, менавіта, чтобы далучылася больш людзей, да, чтобы яны ведалі, што адбываецца ў Беларусі. Вось, мы раім, якім чынам можна нам дапамагчы, і чтобы гэта атрымала як мага большая колькасць кангрэсменаў, незалежна уже ад ці гэта рэспубліканцы, ці гэта дэмакраты і гэтак далей. Ну, казаць, што ім да Беларусі, ну, нет, конечно, ім не да Беларусі, бо у іх, ну, конечно, у першую чаргу гэта Украіна. Калі абмяркоўваюцца такія велізарныя грошы, і вось толькі было прынята ўсё ж такі рашэнне аб выдзяленні чарговага, да, транша, просто там для нас это нейкія занябесныя суммы. Поэтому гэта тое, што, ну, як бы гэта наша справа раскачваць гэтую лодку і прывабліваць як можна больш людзей і кангрэсменаў да гэтай тэмы, але, ну, я могу сказаць, што гэта супер непросто, потому что, конечно, у нас велізарная канкурэнцыя за іхнюю увагу.
Леонид, наколькі ўсё ж таки вот зараз размоў шмат ідзе про тое, як дымсілам там сваю стратэгію мяняць, там перафарматоўваць з нагоды гэтых вызваленняў палітвязняў, як можа быць, з якімі зваротамі, як судзейнічаць, якія перамовы, ці перамаўляцца з якого там рыхтуюць медыатара Пратасевіча от для размоваў з дымсіламі, ці перамаўляцца ці не, вы на якой пазіцыі стаіце, ці бачыце вы магчымасць ўсё ж такі нейкім чынам каб слова праваабаронцаў, дымсілаў было пачутае і неяк паўплывала на гэты працэс? Что тычыцца магчымых перамоваў, я як толькі выйшаў з турмы, я сказаў, што буду рабіць все магчымае, і для мяне тэма вызвалення палітычных вязняў будзе прыярытэтам. Як магу, я гэта раблю, я не закрыўся, стаў адкрыты і публічна расказваю на розных пляцоўках, расказваю пра тыя умовы, у якіх знаходзяцца тут і цяпер беларускія палітычныя вязні. Вось. Канешне, гэтага мала, тому што мой голас, адзін голас, ён нічога не вырашае. Але ж вось мы рухаемся разам з дыаспарамі з розных краін свету, рухаемся ў гэтым накірунку, каб гэта быў не толькі адзін голас, а каб гэты голас быў з кожным днём мацней і мацней. Што магчыма яшчэ зрабіць? Ну, давайте разам шукаць адказы на гэтае пытанне. Я ўжо казаў, што няма ўнутры у Беларусі ніякіх пляцовак. Рэжым Лукашэнкі вось толькі зараз напярэдадні перабрання на 7-й тэрмін пачынаюць вось праз пасярэднікаў, пра якіх Зміцер ты зараз вось газасваршчыка гэтага завода Козлова успомніў, так, і успомнілі мы зараз і Юрася Воскресенскага, так, вось. Ну, ці трэба з імі размаўляць? Ну, я ўжо сказаў, што я гатовы размаўляць з д'яблам нават, да? Я бы размаўляў бы з Лукашэнкам, но ён мяне не пачуе, нават калі я зараз відэазварот залю TikTok или іншыя соцсеткі, звернусь да і скажу: Александр Егорович, ну вось назовите цену, якую трэба заплатіць для того, каб вечарам Алесь Беляцкі выйшаў на волю. Вось такое бы пытанне я задал, но я ведаю дакладна, што гэта все пустое. Можа, Лукашенко і раскажет про такі зварот, але он не зверне на гэту увагу. Патрэбныя людзі з больш вядомым імень ва ўсім свеце, каб людзі звярталіся да Лукашэнкі, якім ён не можа адказаць. Вось, тым больш, што мы бачым, што вуснамі Воскресенскага таго ж беларускі рэжым зазывае, нават зазывае і Сікорскага прыедзе ў Беларусь, вось, зазывае амерыканскіх кангрэсменаў, таксама зазывае, кажа: прыязджайце, мы адкрыта будем размаўляць. Гэта ж прямо кажа Воскресенскі. Вось мэтай жа майго тэлефоннага званка сёння якраз і з'яўлялася тое, што ну ты же кажаш, што давай размаўляць. Ну давай размаўляць, называй кошт. Калі гэта грошы, скажы, колькі гэта стоіць. Калі гэта іншае штосьці, будем думаць, магчыма гэта выканаць ці немагчыма. Таму што падкрэсліваю, калі знаходзішся там, думаеш только пра тое, як хутчэй апынуцца на волі. Гэта, безумоўна, жыццё гэта галоўная каштоўнасць, і за гэта трэба змагацца, і можна по-рознаму ставіцца да расійскага памёрлага гэтага спевака Іосіфа Кабзона. По-рознаму ставіцца, але падчас тэракта на Дуброўцы ён пашоў да тэрарыстаў і спас некалькі жыццяў, так, людскіх. За гэта яго можна паважаць. І дзеля таго, каб спасці з беларускіх турам выратаваць яшчэ некалькі беларускіх палітвязняў, да, вось, я гатовы размаўляць з д'яблам, ну, калі мяне толькі ён будзе чуць і гатовы будзе са мной размаўляць. Вось, магчыма, Воскресенскі бы і сказаў бы мне, з кім яшчэ, акрамя яго, ці толькі з ім весці перамовы пра тое, што вот пачалі вызваляць ці мілаваць не толькі тых менш публічных людзей, якія ўвайшлі ў спісы вось гэтых, у 3 гэтыя траншы, да, вось, памілаваных, да, вось, каб у тым ліку і вядомыя людзі, палітыкі, журналісты, праабаронцы пачалі выходзіць на волю. Ну, у першую чаргу, конечно, для мяне гэта мой сябра, мой паплечнік, з якім я плячо ў плячо звыш 2 дзесяцігоддзяў у Беларусі баранілі правы чалавека.
Так, ну что ж, я яшчэ раз звяртаюся да ўсіх. Тут у нас вось у апісанні нашага стрыма і у анонсе на сайце Еўрарады ёсць зварот, адкрыты ліст у Кангрэс ЗША, якія можна падпісаць, каб вось гэты зварот, гэтая інфармацыя пра лёс і умовы, у якіх утрымліваецца Алесь Беляцкі, нобелеўскі лаўрэат, дайшоў да кангрэсменаў ЗША. І Надзея, я прыгадаю просто наши ранейшие размовы. Тут іншая ситуация. Ну, здавалася б, подписать лист, але мы все ведаем про тыя рэпрэсіі, якія рэжым чыніць у дачыненні да тых, хто знаходіцца за мяжой. Да іх дастаць не могуць, адыгрываюцца на сваяках ці яшчэ што-небудзь. І таму людзі зараз, нават хто жыве далёка і даўно за мяжой, асцерагаюцца, там выходзіць на акцыі, публічна праяўляць сваю пазіцыю, каб не прыляцела сваякам там ці кому-небудзь там родным там у Беларусі, ці там, я не ведаю, там маёмасць там якая засталася, не адабралі, яшчэ там прыдумаюць што. Вот у дадзенай сітуацыі тут жа ж таки подпіс пакінуў і ўсё, здавалася. Ці тут таксама нейкім чынам уплывае вот эта агульная атмасфера рэпрэсій і террора на тое, як актыўна беларусы падпісваюць гэты зварот? Ці, скажем, актыўнасць тут не залежыць ад дадзенага? Да все тут залежыць, і все, конечно, моцна ўплывае. Гэта же унутраная самацэнзура, і она не залежыць ад того, там нават з'явіцца твоё публічнае імя ці не. Тут просто, гэты унутраны страх там за сябе, за сваіх сваякоў і так далей. То бок ён цябе робіць супер асцярожным, да? То бок любое дзеянне, якое звязано, а тут, боже, дастаткова паглядзець. Алесь Беляцкі, праваабарончы цэнтр «Вясна», да яшчэ асацыяцыя беларусаў у Амерыцы, якая прызнана экстрэмісцкім фармаваннем, і антап, як кажучы тут у Амерыцы, яшчэ і зварот да кангрэсменаў. То бок просто да ворагаў, да, беларускай дзяржавы. Поэтому, конечно, гэта ўсё вот этот укупе дае невялікі вынік, і людзі вельмі асцярожна, і мы бачым, да, то бок, да, 230 чалавек падпісалі, за што ім вялікі дзякуй, але, конечно, гэта кропля ў акіяне, да, то бок мы можам казаць, што сёння, прыкладна, да, па розных адзнаках, можа, ад 80 до 100 тысяч беларусаў жывуць у ЗША і знаходзяцца, то бок тут нават мы у нейкую пагрэшнасць, да, не ўваходзім, каб падлічыць адсотак. Вось, поэтому, конечно, сітуацыя, якая адбываецца зараз на Беларусі, напрямую уплывае на паводзіны і стаўленне беларусаў у розных краінах. Дзякуй Богу, што застаюцца у розных краінах, у тым ліку ў Злучаных Штатах, такія як бы бясстрашныя людзі, якія, не гледзячы ні на што, не гледзячы на рэпрэсіі, не гледзячы на пагрозу і сваякам, і маёмасці, і гэтак далей, усё ж такі працягваюць сваю працу. Вось, і гэта у тым ліку асацыяцыя беларусаў у Амерыцы, да якой я маю гонар прыналежыць і сёння гаварыць ад яе імя у тым ліку. Так, і на завяршэнне у мяне будзе два пытання по аднаму да кожнага з вас. Леонид, усё ж таки, вось вы сказали зараз про тое, што вы гатовы перамаўляцца хоць з д'яблам, каб выцягнуць людзей, пачынаючы з Алеся Беляцкага і усіх астатніх, не раўняючы з гэтага жаху, у якім яны зараз знаходзяцца пад назвай Лукашэнкаўская турма. І вы гэтую пазіцыю, наколькі я разумею, даносіце да тых, як это называется, заходніх партнёраў, з якімі сустракаецеся, размаўляеце падчас розных сустрэч, мерапрыемстваў, канферэнцый і гэтак далей. Як заходнія палітыкі рэагуюць на гэтыя вашыя словы? То есть фактычна вы іх, можа быць, таксама заклікаеце, неяк так пачаць па-іншаму глядзець на гэтую сітуацыю, можа быць, дзесьці там падумаць пра перамовы, там пра, я не ведаю, там нейкія на якіх умовах, што можна зрабіць, там санкцыі сняць, ці яшчэ што. Вот як яны рэагуюць на гэтыя прапановы? Безумоўна, з тымі палітыкамі, з якімі мы сустракаемся на розных пляцоўках міжнародных, гэта ж не першыя людзі, ад якіх залежыць увесці санкцыі ці адмяніць санкцыі, тым больш, што за палітвязняў санкцыі Еўразвяз не прынимаў, гэта вядомая аксіома, так? Напрыклад,
падчас адкрыцця выставы, прысвечанай Алесю Беляцкаму ў Парыжы у чэрвені месяцы. Я асабіста ад свайго імя звярнуўся да французскага прэзідэнта Макрона. Я яму нагадаў пра тое, што ў 2018 годзе французскі ўрад уже звяртаў увагу на сітуацыю з правамі чалавека ў Беларусі, калі узнагародзіў асабіста мяне французскай прэміяй «Свабода, роўнасць, братэрства», напрыклад, да, у міністэрстве юстыцыі Францыі я атрымліваў гэтую праваабарончую ўзнагароду. Я попрасіў Макрона, прэзідэнта, яшчэ раз звярнуць на сітуацыю ў Беларусі і апісаў тыя ўмовы, у якіх павольна губляе здароўе нобелеўскі лаўрэат у краіне, якая знаходзіцца ў цэнтры Европы. Я заклікаў прэзідэнта рэспублікі прыняць да ўвагі гэту інфармацыю і выкарыстаць увесь свой міжнародны аўтарытэт дзеля вызвалення Беляцкага. Зноў жа яго начальнік канцылярыі ці галава гэтага яго офісу даў мне адказ пра тое, што мой зварот перанакіраваны в МЗС Францыі, дзе будуць вывучаць яго і прымаць якіясьці рашэнні. То бок, пра што гэта кажа? Я падняў тэму Алеся Беляцкага перад прэзідэнтам Францыі. Таксама мы плануем падымаць гэтыя пытанні і на ўсіх астатніх любых такіх магчымых пляцоўках. Напрыклад, была выстава ў Берліне ў нямецкім Бундестагу, і там другая асоба была, намеснік кіраўніка нямецкага Бундестагу на гэтай выставе. Мой выступ, яна вельмі выслухала гэтую гісторыю пра Алеся Беляцкага вельмі так уважліва. Але ж, безумоўна, гэта чалавек, ад якога не залежыць. Яна не можа наўпрост узяць тэлефон, набраць Лукашэнку і пачаць з ім размаўляць. Так? Мы падымаем гэтые пытанні. Безумоўна, гэтыя ж крокі яны не застаюцца без увагі. І карыстаючись момантам, я сёння, калі ты Зміцер кажа, што Воскресенскі глядзіць такія перадачы твае. Я зараз назову, паспрабую назваць і заклік свой нумар мабільнага тэлефона тут у Літве, каб той жа Воскресенскі звязаўся, выйшаў на камунікацыю з намі, з праабаронцамі. Мы паспрабуем паслухаць адзін аднаго. Юрый, мой номер плюс 370 67 389 329. Закликаю вас уступить з нами, белорусскими правооборонцами, белорусскими громадянами, у коммуникацию в деле вызволения Алеся Беляцкага, Нобелевского лауреата, и остатних белорусских политвязней. Юрий, вы записали, калі што, то можете адматаць назад і яшчэ раз праслухаць. У любым выпадку можете звярнуцца да мяне, напісаць туды, куды вы звычайна мне пішаце свае лісты. Я вам падкажу тэлефон ці іншы месенджер да Леаніда Судаленкі, ці кагосьці іншага з праваабаронцаў, раз вы ўжо так расказваеце, як вы шчыльна займаецеся гэтай тэмай і які вы важны чалавек у гэтым накірунку. Давайте зробім што-небудзь рэальна у накірунку вызвалення Алеся Беляцкага. Надзея, да вас у мяне будзе трошку іншае пытанне, можа быць не ў звязку з канкрэтнай тэмай нашай размовы, але ў звязку з дзейнасцю дыаспары ў ЗША канкрэтна. Вы, безумоўна, зараз займаецеся зборам подпісаў да кангрэсменаў, зваротаў, каб свой голас узнялі ў абарону і за вызваленне Алеся Беляцкага. Я яшчэ раз нашим гледачам, найперш тым беларусам, якія жывуць у ЗША, звяртаю увагу на тое, што калі раптам прапусцілі, то спасылачка у тэлеграм-канале Асацыяцыі беларусаў у Амерыцы, у нас пад апісаннем, на старонцы ў Надзеі Нортан, у іншых розных месенджерах ёсць. Калі ласка, падпішыце зварот да свайго кангрэсмена і сенатара. Шмат часу гэта не зойме, тым больш, што пазней скіне чат-бот Надзея, мы яго таксама далучым, можна будзе яшчэ прасцей. Але просто карыстаючыся момантам, не часто ты ў нас з'яўляешься в эфіры, на жаль. Таму, можа быць, раскажаш, што яшчэ, чым займаецца дыаспара, чым жыве, якія мерапрыемствы, што ладзіце, якія акцыі, якія імпрэзы, што можаце праанансаваць, чым пахваліцца?
Ну, я б сказала, што такое беларускае жыццё дыяспары беларускай у ЗША стартавала восень, вось вельмі насычана, то бок мы нават на нашых сацыяльных сетках у АБА пачалі рабіць такія анонсы, і нам не хапае, ну, в сэнсе, інфармацыі столькі шмат, што прыйшлося, напрыклад, рабіць на кастрычніка 2 анонса, на першую палову і на другую. Поэтому падзеі велізарная колькасць, то бок тут, канешне, і ну, адна з такіх вельмі знакавых гэта прыезд і прэм'ера свабоднага тэатра, вось які зараз адбываецца ў Нью-Йорку. Гэта, конечно, суперзначная падзея, але выступы самых разнастайных пісьменнікаў, музыкантаў у Злучаных Штатах праанансаваць хачу вельмі. Зараз уже другі раз за гэты год прыехаў да нас Юра Стыльскі, фронтмен гурта «Дай дарогу», і вось уже адбылося 2 ягоных першых выступа у Чикаго і у Мічыгане, але будзе яшчэ наперадзе больш за 10 гарадоў, то бок гэта тур па ЗША, поэтому, калі ласка, прыходзьце на сустрэчу з Юрам, вось, і сачыце за абвесткамі у сваіх суполках і таксама на каналах АБА або беларусах ЗША разам лягчэй на Фейсбуку. Поэтому я хочу сказать, что зараз вот просто адчуваецца на вот такі прафесіяналізацыя пэўная. Я ведаю, што рыхтуецца велізарная, скажем, такая беларуская частка на вялікай буйной канферэнцыі славістаў у Бостане, вось, і туды з'язджаецца вялікая частка беларусаў. Гэтым разам, магу памыляцца, але будзе больш за 10 панеляў прысвечаных Беларусі і таксама шэраг сайт-івентс. Поэтому спадарства, калі вы будете ў Бостане або дзесьці на тым тыдні, калі праводзіцца канферэнцыя, сачыце таксама за абвесткамі, далучайцеся. Ну, асабісты гонар, што тычыцца АБА, вось літаральна тыдзень таму мы далучыліся да выдання нашай першай кнігі. Мікіта Белаглазаў, яму вялікае прывітанне і падзяка, які быў ініцыятарам, то бок выйшаў «Марсіянін» па-беларуску ў самых разнастайных фарматах, і АБА, лога АБА таксама знаходіцца на абгорцы, і это для нас такая, ну, падзея пэўная, тым больш было 4 гады з дня заснавання, вось, і гэта адбылося. Ну, зараз, конечно, вось мы шчыльна займаемся павесткай Алеся Беляцкага, вось, але таксама не забываемся і пра падзеі ў саміх ЗША. Вось адбылася чарговы выпуск беларускай Амерыкі на канале АБА YouTube. Калі ласка, заходзьце, АБА Together, можна паглядзець, пра беларускі след у выбарах ЗША у гістарычнай рэтраспектыве ад Наталіі Гардзіенкі. Таксама вельмі шмат розных мерапрыемстваў зараз ідуць, пачынаюцца восеньскія пікнікі. У Нью-Йорку літаральна днямі адбылася сустрэча з прафесіяналамі, з беларусамі, якія дзеліліся сваім досведам у эміграцыі з іншымі беларусамі. І насамрэч такого просто вот, ну, не пералічыць, і я боюся нешта забыць, поэтому калі мы дакладна можам фіксаваць, што палітычны чыннік зараз не моцна, не актыўна праяўлены, але вось такі сацыяльна-культурны, які гуртуе беларусаў, які прэзентуе беларусаў на самых разнастайных пляцоўках, ён мацнее. Вось, гэта адназначна, і далей кастрычнік таксама будзе вельмі насычаны, шмат плянаў на наступны год, то бок гэта прямо такі цэлы вір разнастайных падзей у беларускай Амерыцы. Вось так вот, аж зайздросна стало, так і хочется до вас там долучиться у ваших мерапрыемствах. Приезжайте. Леонид, на развітанне, что вы хотите, может быть, сказать, звярнуцца ці прамовіць? Я призываю всех не опускать руки,
дапамагаць нам у справе вызвалення не толькі Алеся, усіх беларускіх палітвязняў. Таксама хочу падзякаваць Надзею і яе каманду Абба на тым канцы свету, якія пайшлі нам насустрач, вось пагадзіліся дапамагаць быць нашим голасам на амерыканскім кантыненце. Так, вялікі дзякуй вось за гэта. Вось працуем далей, як любіць паўтаряць мой сябар Андрей Стрыжак, таму што гэта бадай, што наш голас, гэта бадай тое адзінае, чаго у нас забраць нельга. Вось, і самае галоўнае, каб тэма беларускіх палітвязняў, яна не знікала. Канешне, складана у той час, калі побач ідзе вайна, вось, падымаць гэтыя пытанні. Тым не менш, гэта тэма павінна гучаць. І я веру ў тое, што ўжо хутка Беларусь стане вольнай краінай, у сэнсе у Беларусі не застанецца у турмах ні аднаго палітычнага вязня. Я ў гэта веру. І мы таксама, да, Надзея, калі ласка. Ну, па-першае, вось наш прыклад такой калабарацыі, да, то бок вясна з Аба, але гэта можа быць значна больш шырокая, то бок, напрыклад, можа быць нейкіх не хапае ідэй, або то, калі ласка, просто паглядзіце навокал. Нас вельмі шмат, і вельмі часта мы, конечно, сканцэнтраваны на нейкай сваёй дзейнасці, але вось такія калабарацыі, яны супер натхняюць. Вось, што вось для нас, як бы, ну, праваабарончы цэнтр вясна, гэта так круто, вось, і мы вот так камунікуем, і гэта цікава, і людзі знаёмяцца больш, даведваюцца больш пра тую ж самую вясну, у тым лік, ну, а з іншага боку, там, напрыклад, пра Аба, і я просто хочу сказаць і заклікаць усіх беларусаў по всему свету, незалежна, у ЗША, у Канадзе, у Аўстраліі, гэтак далей. Мы маем наш голас, вось, нашы людзі зараз за кратамі ў бядзе. Мне таксама гэта баліць, бо я была за гэтымі кратамі. Усяго тыдзень, але мне гэтага досведа хапіла на ўсё жыццё. Поэтому просто нават у размове з сябрам, дзесьці вы закранулі тэму Беларусі, распавядзіце, праз якія пакуты людзі праходзяць. Я разумею, што пра гэта складана казаць, але гэта тое, што мы можам. Бо, конечно, безумоўна, рэжым Лукашэнкі і дабіваецца таго, чтобы мы маўчалі, чтобы мы забывалі, чтобы гэта тэма адціснулася. Ну, уявіце, нас за межамі, ну, па розных там каля 3 мільёнаў. Ну, няхай нават 10-я частка з гэтых 3 мільёнаў будзе гучна казаць. Там, дзе вы можаце, на працах, на вучобе, яшчэ дзесьці, рабіце нейкія прэзентацыі, паказвайце, што, як адбываецца ў Беларусі, і гэта, безумоўна, вельмі дапаможа ці прыспешыць, я веру, вызвалення нашых палітвязняў. Дякуй. Выдатна. Ці як паказвае там адзін ваш палітык, там ну что ж, я нагадаю, что з намі на сувязі была экспертка па беларускай дыаспары, лідарка суполкі беларусаў Сан-Франциско і сябра борду Асацыяцыя беларусаў у Амерыцы Надзея Нортан і былы палітвязня, праваабаронца вясны Леонид Судаленко. Дзякуй вялікі, што былі з намі ў гэтым стрыме. Разам выказваемся ў падтрымку і за вызваленне Алеся Беляцкага і ўсіх астатніх беларускіх палітвязняў. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь!